Здається, поспіла. Ой, як пригожа трималася, і колір такий насичений. Ой, і пах цудовний ягоди. Привітання, Яна. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Привітання, Топочка. Вітаю і вас, сябри. Ух ты, а что это такое у шклянце? Ягодний морс. Шастуйся, Топочка, коли ласка. Спеціально для тебе приготувала. Сама? О, конечно, сама. Експериментувала з різними ягодами і отримався такий ось напой. Пригожий, правда? Ну, виглядає апетитно. А можна поспитати? Зрозуміла. Випивай до опошньої кропельки. А я покуль збігаю, лапки помию, бо криху запицкалася, покуль готувала. Дякую, Яночка. Ну що ж, покаштуємо гэты пригоженький морсик. Ой, вельми пить хочеться. Так. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Яка бредота. Немагчыма піць. О, а виглядає пригожа. Ой, і що зараз робити? Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, нельга ж сказати Яне, що яе морс нясмачны. Ой, яна ж старалася, хотела мяне порадовать. А тут такое. Ой, піць яго нельга. А не піць неветліва, не по-сяброўску. Трэба хоценька придумать, куды падзець гэты морс. Куды ж? О, сховать за книжками на полиции. А не, уздумай взять книжку, а там морс стоит. Придумал! Вылью праз окно, и следу от морсу не застанется. Сябры, а вы сачыце за дзвярыма і папярэдзьце мяне, калі з'явіцца Яна. Калі што, крычыце: кар, кар! Ай, морсик, морсик. Ой. Ну што, ціха? Вось і добра, паспеў. Выліў гэты морс да апошняй кропелькі. О, а шклянка уже порожня. Бачу, сподобався тобі, Топочка, мой літній ягодний напой. Ой-ой, смачный морс, Яночка. У меру солодкий, с легкой кислинкой. Выдатно бадьорить твой напой. Ой, дякую. У летнюю спеку якраз тое, что потребно. Ой, дякую, Топочка. Приємно слухати такі слова про мій кулінарний експеримент. Дякую. Завтра я ще зроблю. А мне уже достатково. А нехай наши сябры поласуются такой смакотой. Ой, правильно. Які ти клопотливий, Топа. О, і бусліка почастую своїм морсом. О, буслика? Обов'язково. Малому необходні вітаміни. Я ще Даніка. І Даніка, зрозуміла, йому подобаються різні експерименти. О, а ось і Данік. Привітання усім. Добрий вечір, Данік. О, а що здарилося? А вже почався дощ. Ага, не пашанцавала мне. Трапіў ось пад ружовы дождж. Ружовий? Як ружовий? О, ну і справи. А я і не ведала, що буває ружовий дощ. Так, ружовый з ягодным пахом. Як мій морс, ён так само такого кольору. Данік, а де ти трапив під ружовий дощ, а? Якраз каля вашага дома. Так спяшаўся, што вырашыў скараціць путь. Ну, вось пад вокнамі пабег, а тут плюх, ледь паспеў адскочыць. Ай-яй-яй-яй-яй. Трэба хадзіць па дарозе, а не пад вокнамі. Топачка, ты нешта ведаеш? Я? Што? А адкуль? А чаму пад вокнамі нельга хадзіць? Так,
Як? Топа, чому? Я не розумію. Ну, всялякое може здариться. Штось з вокнаў може випасти, ці виліться. Так, Яночка, а про які гэта ти морс узгадала? А сьогодні я приготувала ягодний морс. Сама. Уявляєш, Даня? Малайчинка. Ой, дякую. Пропонувала покаштувати морс Топу. Так ён усю шклянку випив. Такий смачний отримався морс. Ага, смачний. Данік, а пах дождю, як у моєго морса. Вось діва. Ну, годі, гэта нястерпно слухаць. Ну, рассказывай, Топа. Ну, что, я виноватый. Ой, это я зрабіў ружовый ягодный дождь. Ну, пад які ты трапіў выпадкова, Данік. Ну, прабач мяне, калі ласка, я не хацеў. Добра, што табе хапіла мужнасці ў гэтым прызнацца. Таму я цябе прабачаю. А, так. Топа, ты зрабіў ружовы дождь з майго морсу? Ты выліў морс праз акно? А пасля зрабіў выгляд, што выпіў яго. Ну, прабач, Яныч, калі ён быў такі кіслы, што піць было яго немагчыма. Ой, гэта ж быў эксперымент. Можна ж было дадаць мёду, і смак палепшыўся б. Чаму ты не прызнаўся, што морс не смачны? Ну, не хацеў цябе засмучаць. Ну, ты ж старалася. Ага, таму лепш хлусіць. Не, Топа, калі б ты сказаў праўду, я б не пакрыўдзілася. Усё б выправіла. Ну, прабач, Яночка, больш не буду так рабіць. Праўда. Я прабачаю. Але і Данік яшчэ пацярпеў ад майго морсу. Навошта было выліваць морс праз акно? Ёсць жа кухня. Ну, думаў, так будзе непрыкметна. Але атрымалася, наадварот. Памятай, Топа, што рана ці позна ўсё таемнае становіцца відавочным. Так. Я зразумеў. Выкидывали смецце і вылівалі памыі праз вокны толькі неадукаваныя, невыхаваныя, неахайныя людзі. І было ўсё гэта ў эпоху сярэднявечча. А ў 21 стагоддзі так не робяць. Зараз усюды пад вокнамі чысціня і парадак. І ніхто б не хацеў апынуцца на месцы Даніка, якому на галаву вылілі ягадны морс. Ніколі больш так рабіць не буду. Я вам абяцаю. Я ж не дзікун які. Ну, давай, Топа, гэты казус пакінем у мінулым. Давайте лепш мультфільмы глядзець. Мы з радасцю. Ну што ж, сябры мае, надышоў час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і лапкі. І ў ложачкі спаць. Добрадач, дзяўчынкі і хлопчыкі. І цікавых усім сноў. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай,
бывает